Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 1. Ап'яняльная духмянасць руж напаўняла майстэрню мастака, а калі ў садзе паміж дрэў уздымаўся лёгкі летні ветрак, праз адчыненыя дзверы даносіўся то насычаны водар бэзу, то далікатны арамат пунцовых кветак глогу. З таго кута канапы, пакрытай персідскімі чапракамі, дзе ляжаў лорд Генры Вотон, палячы, як заўсёды, адну за адной незлічоныя папяросы, быў бачны толькі бляск залатых і духмяных, як мёд, кветак зяноўцу, чые дрыготкія галіны, здавалася, ледзь вытрымлівалі цяжар сваёй палымяна яркай прыгажосці. Час ад часу на доўгіх фіранках, зробленых з індыйскага ядвабу, нацягнутых перад велізарных памераў акном, з'яўляліся мудрагелістыя цені пралятаючых міма птушак, на імгненне ствараючы ілюзію японскіх гравюр. І тады лорд Генры згадваў такійскіх мастакоў са змярцвела бледнымі тварамі, якія намагаліся перадаць адчуванне імклівасці і руху сродкамі мастацтва, па прыродзе сваёй статычнага. Журлівае мармытанне пчол, што прасоўваліся праз высокую някошаную траву, ці з манатоннай настойлівасцю кружлялі вакол гатычных шпіляў ранніх чэрвеньскіх мальваў, рабіла цішыню яшчэ больш гнятлівай, а глухі шум Лондона нагадваў гудзенне басоў далёкага аргана. Пасярод пакоя на мальберце стаяў партрэт маладога чалавека незвычайнай прыгажосці на ўвесь рост, а перад ім, крыху наводдаль, сядзеў і сам мастак Бэзіл Холвард, раптоўнае знікненне якога некалькі гадоў таму моцна ўсхвалявала лонданскае грамадства і спарадзіла шмат самых неверагодных домыслаў. Мастак глядзеў на па-майстэрску напісаны ім на палатне вобраз грацыёзнага і гожага юнака, і задаволеная ўсмешка не сыходзіла з яго вуснаў. Затым ён раптам ускочыў і, заплюшчыўшы вочы, паклаў пальцы на павекі, нібы стараючыся ўтрымаць у памяці нейкі чароўны сон і баючыся абудзіцца. «Гэта лепшы твой твор, Бэзіл, самае выдатнае з усяго, што ты да гэтага часу напісаў», няспешна вымавіў лорд Генры. «Табе абавязкова трэба аддаць яго ў наступным годзе на выставу ў Гроўвенар. У акадэмію не варта. Яна занадта вялікая і занадта вульгарная. Калі не прыйдзеш туды, там ці столькі людзей, што не ўбачыш карцін, і гэта жахліва, ці столькі карцін, што не ўбачыш людзей, а гэта яшчэ горш. Не, толькі ў Гроўвенар і нікуды больш». «А я наогул не збіраюся яго выстаўляць», адазваўся мастак, адкінуўшы назад галаву ва ўласцівай яму дзіўнай манеры, над якой, бывала, пакеплівалі яго сябры ў Оксфардскім універсітэце. «Не, нікуды я яго не аддам». Падняўшы бровы, лорд Генры здзіўлена паглядзеў на Бэзіла скрозь амаль нябачны блакітны дым, які фігурыстымі завітушкамі падымаўся ад яго шчодра прасякнутай вопіумам папяросы. «Нікуды не аддасі? Але чаму, мой дарагі, што за прычына? Вы, мастакі, такія дзівакі, робіце ўсё магчымае і немагчымае, каб здабыць вядомасць, але як толькі яна прыходзіць, робіце ўсё, каб яе пазбавіцца. Гэта ж так недарэчна. Вядома, непрыемна, калі пра цябе шмат гавораць, але яшчэ горай, калі пра цябе не гавораць зусім. Гэты партрэт узнёс бы цябе, Бэзіл, нашмат вышэй за ўсіх маладых мастакоў Англіі, а ў старых выклікаў бы пачуццё зайздрасці, калі старыя наогул яшчэ здольныя адчуваць хоць нейкія пачуцці. «Ведаю, ты станеш з мяне смяяцца», – адказаў мастак, «але я сапраўды не магу выставіць на паказ гэты партрэт.
Я ўклаў у яго занадта шмат сябе самога. Лорд Генры выцягнуў на канапе свае доўгія ногі і затросся ад смеху. Ну вось, я так і ведаў, што ты будзеш смяяцца, і тым не менш гэта праўда. Занадта шмат самога сябе? Далі Бог, Бэзіл, я і не падазраваў, што ты такі самалюбівы. Я не бачу аніякага падабенства паміж табой, моцным мужчынам з суровым тварам і чорнымі, як смоль, валасамі, і гэтым юным Адонісам, нібы створаным са слановай косці і пялёсткаў руж. Зразумей, дарагі Бэзіл, ён нарцыс, а ты? Ну, вядома, твар у цябе інтэлектуальны і ўсё такое, але прыгажосць, сапраўднае хараство, канчаецца там, дзе пачынаецца інтэлектуальнасць. Інтэлект ужо сам па сабе анамалія, бо парушае гармонію твару. Варта чалавеку сесці і аб нечым задумацца, як у яго ненармальна выцягваецца нос, ці павялічваецца лоб, ці з тварам адбываецца яшчэ што-небудзь жудаснае. Паглядзі на відных дзеячаў любой навуковай прафесіі, якія ж яны выродлівыя. Адзінае выключэнне – гэта, безумоўна, царкоўнікі, але ж яны ніколі не напружваюць свае мазгі. 80-гадовы біскуп працягвае паўтараць тыя ж ісціны, якім яго навучылі, калі ён быў 18-гадовым юнаком. Таму не дзіўна, што выглядае ён заўсёды цудоўна. Твой таямнічы юны сябар, чыё імя, дарэчы, ты мне так і не назваў, але чый партрэт мяне так зачароўвае. Наўрад ці калі-небудзь пра што-небудзь думае. Я абсалютна ў гэтым упэўнены. Ён бязглуздая чароўная істота, на якую заўсёды прыемна глядзець зімой, калі няма кветак, і летам, калі хочацца адпачыць ад празмернага думання. Не лісліў сабе, Бэзіл, ты на яго зусім не падобны. Ты мяне не разумееш, Гары, адказаў мастак. Вядома, я да яго не падобны, я гэта цудоўна ведаю. І сапраўды, я б вельмі шкадаваў, калі быў бы падобны да яго. Ты паціскаеш плячыма? А тым часам я кажу праўду. У лёсе людзей, якія фізічна ці інтэлектуальна пераўзыходзяць іншых, ёсць нешта фатальнае. Гэта свайго роду фатум, які на працягу ўсёй гісторыі быццам праследуе каралёў, вымушаючы іх рабіць памылковыя крокі. Больш бяспечна нічым не адрознівацца ад іншых. У гэтым свеце ўсё самае лепшае дастаецца дурням і вырадкам. Яны могуць спакойна сядзець і пазяхаючы назіраць, як іншыя вантробы рвуць. Хоць ім і не дадзена адчуць трыумф перамог, але ж яны пазбаўлены і горачы параз. Яны жывуць так, як патрэбна было б жыць нам усім. Ціхамірна, абыякава і бесклапотна. Яны нікому не шкодзяць, і ніхто не руйнуе іх жыцці. Твой тытул і багацце, Гары, мой інтэлект і талент, якімі б сціплымі яны не былі, прыгажосць Дорыяна Грэя, за ўсе гэтыя дары багоў нам калі-небудзь давядзецца расплачвацца самымі жудаснымі пакутамі. Дорыян Грэй? Дык вось як яго клічуць, прамовіў лорд Генры, падыходзячы да Бэзіла Холварда. Так, зрэшты, я не збіраўся казаць табе яго імя. Вось як? І чаму ж? Цяжка патлумачыць. Калі мне хтосьці падабаецца вельмі моцна, я ніколі нікому не кажу, як яго завуць. Гэта значыла б дзяліцца ім з іншымі людзьмі. І ведаеш, мне даспадобы мець ад іншых сакрэты. Мусі быць, гэта адзінае, што здольнае ў нашыя дні зрабіць жыццё займальным і загадкавым. Самая звычайная рэч пачынае здавацца інтрыгуючай, калі хаваеш яе ад людзей. Цяпер, з'язджаючы з Лондона, я ніколі не кажу родным і сябрам, куды я еду. А казаў бы, дык гублялася б усё задавальненне. Недарэчны капрыз, спрэчцы няма, але ён чамусьці робіць маё жыццё вельмі захапляльным. Ты зразумела скажаш, што ўсё гэта жудасна несур'ёзнае, ці не так? Зусім не, запярэчыў лорд Генры, паклаўшы руку яму на плячо. Зусім не, дарагі мой Бэзіл,
Ты, здаецца, забываеш, што я чалавек жанаты, а галоўнае хараство шлюбу палягае ў тым, што муж і жонка вымушаны пастаянна аднаго падманваць. Я, напрыклад, ніколі не ведаю, дзе ў дадзены момант знаходзіцца мая жонка, а мая жонка не ведае, чым зараз займаюся я. Пры сустрэчы, а мы часам з ёй сустракаемся, калі вячэраем разам у гасцях, або калі бываем з візітам у герцага, мы з самым сур'ёзным выглядам расказваем адно аднаму усялякія небыліцы. У жонкі гэта атрымліваецца значна лепш, чым у мяне. Яна ніколі не блытаецца ў датах, а са мной гэта часцяком бывае. Зрэшты, калі ёй і здараецца мяне выкрыць, ніякіх сцэн яна не ўшчынае. Іншы раз я нават шкадую аб гэтым, але яна толькі падсмейваецца з мяне. «Мне не падабаецца, калі ты так кажаш аб сваім сямейным жыцці, Гары», сказаў Бэзіл Холвард, падыходзячы да дзвярэй у сад. «Упэўнены, што на самай справе ты вельмі добры муж, хоць і саромеешся сваёй добрапрыстойнасці. Дзіўны ты чалавек. Ніколі не кажаш нічога маральнага і ніколі не робіш нічога амаральнага. Твой цынізм проста поза». «Так, быць натуральным поза. І поза гэтая жудасна ўсіх раздражняе», усклікнуў лорд Генры са смехам. Маладыя людзі выйшлі ў сад і селі на доўгую бамбукавую лаву ў цені высокага лаўровага куста. Сонечныя промні слізгацелі па гладкай лістоце. У траве лёгенька пагойдваліся белыя стакроткі. Некаторы час яны сядзелі моўчкі. Потым лорд Генры зірнуў на гадзіннік. «Баюся, Бэзіл, мне ўжо трэба ісці», – сказаў ён. «Але перш чым я пайду, ты мусіш адказаць на маё пытанне». «Якое яшчэ пытанне?» – спытаў Бэзіл, не падымаючы ад зямлі вачэй. «Ты сам выдатна ведаеш». «Не, Гары, не ведаю». «Добра, я магу нагадаць». «А можа, не трэба?» «Трэба. Растлумач, калі ласка, чаму ты вырашыў не выстаўляць партрэт Дорыана Грэя? Толькі я хачу ведаць праўду». «Я і сказаў табе праўду». «Не, ты не назваў сапраўднай прычыны. Ты сказаў, што ў гэтым партрэце зашмат ад цябе самога, але ж гэта несур'ёзна». «Зразумей, Гары». Холвард паглядзеў лорду Генры прама ў вочы. «Любы партрэт, калі яго пішаш, укладваючы ўсю душу, з'яўляецца па сутнасці партрэтам самога мастака, а не таго, хто яму пазіраваў. Натуршчык – гэта ўсяго толькі нагода, што шок. Не яго, а самога сябе раскрывае мастак на пакрытым фарбамі палатне. Так што прычына, чаму я не хачу выстаўляць карціну, заключаецца ў тым, што я міжвольна раскрыў у ёй таямніцу сваёй душы». Лорд Генры засмяяўся. «Што ж гэта за таямніца?» – запытаўся ён. «Паспрабую растлумачыць», – вымавіў Холвард, крышачку сумеўшыся. «Слухаю уважліва, Бэзіл», – сказаў лорд Генры, пазіраючы на свайго сябра. «Нічога асаблівага тут няма, Гары», – адказаў мастак. «Баюся, ты мала што зразумееш у гэтай гісторыі, а можа і зусім не паверыш мне». Лорд Генры усміхнуўся, затым нахіліўся і, сарваўшы ў траве стакротку, стаў разглядаць яе ружаватыя пялёсткі. «Не сумняваюся, я ўсё зразумею», – адказаў ён, уважліва ўглядаючыся ў маленькі залацісты дыск пасярэдзіне кветкі. «А паверыць я магу ў што заўгодна, і чым больш неверагодная гісторыя, тым больш ахвотна я паверу». Імпэт ветру сарваў з дрэў некалькі кветак. Цяжкая кветень бэзу, нібы вытканая з зорачак, павольна разгойдвалася ў напоўненым зняможанасцю паветры. Недзе ў траве пачаў цвыркаць конік. Доўгай блакітнай ніткай, падвешанай на празрыстых карычневых крылцах, прамільгнула ў паветры стрэлка. Лорду Генры здавалася, што ён чуе, як стукае сэрца ў грудзях у Бэзіла. Цікава, што ён збіраецца яму распавесці?
Ну дык вось, пачаў мастак з адценнем горычу ў голасе. Дзіўная гісторыя, нават неймаверная, сам не разумею, як так атрымалася. 2 месяцы таму я пабываў на рауце у лэдзі Брэндон. Бо нам, бедным мастакам, даводзіцца час ад часу з'яўляцца ў грамадстве, хаця б для таго, каб людзі не думалі, быццам мы нейкія дзікуны. Ты сам мне аднойчы сказаў, што ў фраку і белым гальштуку хто заўгодна, нават біржавы маклер, можа сысці за цывілізаванага чалавека. І вось, пасля таго, як я хвілін 10 гутарыў з выфранчанымі састарэлымі матронамі і нуднымі акадэмікамі, я раптам адчуў на сабе нечы позірк. Азірнуўшыся ў паўабарота, я ўпершыню ўбачыў Дорыяна Грэя. Нашы позіркі сустрэліся, і я адчуў, што бляднею. Мяне ахапіў нейкі невытлумачальны страх. Я адразу зразумеў. Перада мною чалавек настолькі абаяльны, што калі я паддамся чароўнасці, што зыходзіла ад яго асобы, ён паглыне мяне цалкам, усю маю душу і нават маё мастацтва. А я не жадаў, каб нехта ці нешта мела ўплыў на мяне. Ты ж сам ведаеш, Гары, што я па прыродзе сваёй чалавек незалежны. Бацька настойваў, каб я выбраў вайсковую кар'еру. Я паступіў у Оксфорд. Потым ён прымусіў мяне запісацца на юрыдычны факультэт. Але я кінуў юрыспрудэнцыю і абвясціў пра свой намер стаць мастаком. Я заўсёды быў сам сабе гаспадар, ва ўсякім разе, пакуль не сустрэўся з Дорыянам Грэем. Ну а тут нават не ведаю, як табе растлумачыць. Унутраны голас, здавалася, папярэджваў мяне, што я напярэдадні нейкага неймавернага пералому ў жыцці. У мяне было цьмянае прадчуванне, што лёс рыхтуе для мяне як бязмежныя радасці, так і вострыя расчараванні. Я ведаў, што калі загавару з Дорыянам, то стану цалкам адданым яму, і што мне не варта з ім размаўляць. Мне стала жудасна, і я павярнуўся да дзвярэй, збіраючыся сысці. Зрабіў я гэта несвядома, з-за нейкай маладушнасці. Праўду кажучы, спроба збегчы не робіць мне гонару. Па сутнасці, сумленне і маладушнасць – гэта адное і тое ж, Бэзіл. Проста слова «сумленне» гучыць больш рэспектабельна. Вось і ўсё. Я так не думаю, Гары, і я ўпэўнены, што ты таксама так не думаеш. Карацей, не ведаю чаму, магчыма, з-за гордасці, бо я заўсёды быў чалавекам гордым, але я стаў прабірацца да выйсця. Каля дзвярэй я, вядома ж, уссунуўся на лэдзі Брэндон. «Ці не збіраецеся вы так рана ад нас збегчы, містер Холвард?» – пранізліва пракрычала яна. Ты ж сам ведаеш, які ў яе гідотны голас. А як жа ж? Яна ва ўсім нагадвае Паўліна, за выключэннем натуральнай яго прыгажосці. Адгукнуўся лорд Генры, нервова цярэбячы стакротку сваімі доўгімі пальцамі. У мяне так і не атрымалася ад яе адкараскацца. Яна павяла мяне знаёміцца спачатку з найвышэйшымі асобамі, а потым з саноўнікамі, абвешанымі рознымі медалямі, і з састарэлымі дамамі, у гіганцкіх дыядэмах і з кручкаватымі, як у папугаяў, насамі. Яна ім рэкамендавала мяне як свайго найлепшага сябра, хаця сустракаліся мы з ёй да гэтага толькі аднойчы. Напэўна, яна вырашыла ўплюшыць мяне ў сваю калекцыю знакамітасцяў. Наколькі я памятаю, адна з маіх карцін у той час мела вялікі поспех, і пра яе пісалі нават у танных газетах. А ў нашым 19 стагоддзі гэта тое ж самае, што атрымаць неўміручасць. І раптам я апынуўся твар у твар з тым самым дзецюком, чыё аблічча выклікала ў мяне такое дзіўнае хваляванне. Мы былі зусім побач, ледзь не дакраналіся адзін да аднаго. Нашы пагляды сустрэліся зноў. І тут я безразважна папрасіў лэдзі Брэндон прадставіць мяне яму. Хоць, магчыма, гэта і не было безразважнасцю, а проста нечым непазбежным. Мы б загаварылі адзін з адным, нават калі б нас і не пазнаёмілі. Я ўпэўнены ў гэтым. Потым мне тое ж самае сказаў і сам Дорыян.
Ён, як і я, не сумняваўся, што нас з ім звёў сам лёс. «І як жа лэдзі Брэнда напісала гэтага незвычайнага маладога чалавека?» – спытаў лорд Генры. «Я ж ведаю яе звычку даваць беглую характарыстыку кожнаму свайму госцю. Памятаю, аднойчы яна вырашыла мяне адрэкамендаваць нейкаму грознаму на выгляд чырванатвараму старому джентльмену, абчаплянаму з ног да галавы ордэнамі і стужкамі. І пакуль мы да яго набліжаліся, яна трагічным шэптам, які несумненна чула ўся гасціная, распавяла мне на вуха ашаламляльныя падрабязнасці яго біяграфіі. Нешта накшталт: «Сэр, як яго там, ну вы ведаеце, афганская мяжа, расійскія інтрыгі, вельмі паспяховы мужчына. Жонку забіў слон, моцна гараваў. Хоча ажаніцца з прыгожай амерыканскай удавой. Цяпер усе так робяць. Ненавідзіць містера Глэдстона, але вельмі цікавіцца энтамалогіяй. Спытайце ў яго, што ён думае пра Шувалава». Мне не заставалася нічога іншага, як збегчы ад яе. Я люблю сам, без старонняй дапамогі, складаць сваё меркаванне аб людзях. А лэдзі Брэндон характарызуе сваіх гасцей як аўкцыяніст, прадаваныя ім з малатка рэчы. Яна альбо выкладвае пра іх усю паднаготную, альбо расказвае пра іх што заўгодна, акрамя таго, што чалавеку хацелася б ведаць. «Бедная лэдзі Брэндон, ты занадта ўжо да яе суровы, Гары», – апатычна вымавіў Холвард. «Мой дарагі, яна імкнулася стварыць у сябе салон, а на справе атрымаўся рэстаран. Дык чаму я павінен захапляцца ёю?» «Ну, а што яна сказала пра містера Дорыяна Грэя?» «Ну, нешта кшталту: цудоўны хлопчык, мы з яго беднай мамай былі неразлучныя, заручаныя з адным і тым жа мужчынам. Ой, я маю на ўвазе, выйшлі замуж у адзін і той жа дзень. Якая ж я бязглуздая. Увогуле не памятаю, чым ён займаецца. Баюся, што нічым. А, да, грае на фартэпіяна або на скрыпцы. Ці не так, дарагі містер Грэй?» Мы з ім не змаглі ўтрымацца ад смеху і адразу адчулі сябе сябрамі. Вельмі добра, калі сяброўства пачынаецца са смеху, але яшчэ лепш, калі яно смехам жа і заканчваецца, заўважыў лорд Генры, зрываючы яшчэ адну стакротку. Холвард схаваў свой твар у далонях. «Ты не ведаеш, што такое сапраўднае сяброўства, Гары», – вымавіў ён амаль нягучна. «Ды і што такое варожасць, табе невядома. Ты да ўсіх ставішся аднолькава добра, а гэта значыць, ты абыякавы да ўсіх». «Як несправядліва з твайго боку!» – выклікнуў лорд Генры, сунуўшы капялюш на патыліцу. Ён, не адрываючыся, глядзеў на лёгкія аблачыны, што праплывалі ў бірузовай глыбіні летняга неба, падобныя на растрапаныя скруткі белай шаўковай пражы. Жудасна несправядліва. Для мяне людзі зусім не аднолькавыя. У блізкія сябры я выбіраю сабе людзей з добрай знешнасцю. У прыяцелі людзей з добрай рэпутацыяй. А ворагаў выбіраю толькі з мазгамі. Дбайней за ўсё трэба выбіраць сабе ворагаў. Сярод маіх ворагаў няма дурняў. Усе яны людзі разумныя і таму ўмеюць мяне шанаваць. Ты скажаш, што я пыхлівы. Што ж, не буду гэтага адмаўляць. Цяжка з табой не пагадзіцца, Гары, але калі карыстацца тваёй класіфікацыяй, атрымліваецца, што я табе проста прыяцель. Дарагі мой Бэзіл, ты для мяне значна больш, чым проста прыяцель. Але значна менш, чым сябар, нешта накшталт брата, так? Зусім не, Бэзіл. Сваіх братоў я не вельмі люблю. Мой старэйшы брат рашуча адмаўляецца паміраць, а малодшыя толькі гэта і робяць. Гары, спыніў яго Холвард, нахмурыўшы бровы. Мой дарагі сябар, ды я ж не сур'ёзна. І ў той жа час не буду хаваць, што цярпець не магу сваёй радні. Гэта адбываецца, імаверна, таму, што ўсе мы не выносім людзей з тымі ж самымі недахопамі, што і ў нас. Я, напрыклад, глыбока спачуваю немаёмным пластам насельніцтва Англіі,
якія абураюцца так званымі заганамі вышэйшых класаў. Людзі найніжэйшых саслоўяў лічаць, што п'янства, глупства і амаральнасць павінны належаць толькі ім. І што калі хто-небудзь з нас пакутуе гэтымі ж завадамі, ён тым самым як бы замахваецца на іх уласнасць. Калі небарака Саутварк захацеў развесціся з жонкай, абурэнне мас было проста бязмежным. Між тым, я не мог бы паручыцца за тое, што хаця б 10% пролетарыяў вядзе праведны лад жыцця. Абсалютна з табой не згодзін, Гары. Больш за тое, ты і сам ва ўсю гэтую лухту не верыш. Лорд Генры правёў рукой па сваёй клінаватай каштанавай бародцы і некалькі разоў стукнуў ратангавым кіем з кутасамі на дзяржальні па наску лакіраванага чаравіка. Бэзіл, ты такі тыповы англічанін. Вось ужо ў другі раз я чую ад цябе гэтакія развагі. Паспрабую толькі падзяліцца якой-небудзь думкай з сапраўдным англічанінам, а гэта мушу заўважыць заўсёды вялікая неасцярожнасць. Дык ён і не падумае разбірацца, ці верная гэтая думка. Для яго больш істотна іншае. Ці перакананы ты ў тым, што кажаш, ці не. А між тым, важная сама думка, незалежна ад таго, наколькі шчыры чалавек, які яе выказаў. Больш за тое, каштоўнасць любой думкі тым вышэйшая, чым менш шчыры той, у каго яна з'явілася. Бо ў гэтым выпадку яна не адлюстроўвае яго асабістых інтарэсаў, жаданняў і забабонаў. Зрэшты, не бойся. Я не збіраюся дыскутаваць на палітычныя, сацыялагічныя або метафізічныя тэмы. Людзі мяне цікавяць больш за прынцыпы, а людзі без прынцыпаў мяне проста захапляюць. Пагаворым лепш пра Дорыяна Грэя. Ці часта вы бачыцеся? Кожны дзень. Я адчуваў бы сябе няшчасным, калі б не бачыўся з ім штодня. Вядома, калі-нікалі, гэта ўсяго толькі некалькі хвілін, але некалькі хвілін з кімсьці, у кім душы не чуеш, значыць вельмі шмат. Мне здаецца, ты яго абагаўляеш. Так і ёсць. Як незвычайна. Я лічыў, што табе ніколі не будзе цікава нічога, акрамя твайго жывапісу. Ці лепей сказаць мастацтва. Мастацтва гучыць лепей, праўда? Дорыян цяпер і ёсць для мяне ўсё маё мастацтва. Неяк вельмі сур'ёзна вымавіў мастак. Разумееш, Гары, часам я думаю, што ва ўсёй гісторыі чалавецтва былі толькі два важныя моманты. Першы – гэта з'яўленне ў мастацтве новых сродкаў выражэння. Другі – з'яўленне новага вобраза ў мастацтве. Аблічча Дорыяна Грэя стане для мяне калі-небудзь тым, чым для венецыянцаў было вынаходства алейных фарбаў, або для грэцкай скульптуры воблік Антыноя. Я ж не проста пішу Дорыяна фарбамі, або малюю алоўкам ці раблю эскізы. Не, справа не толькі ў гэтым. Ён ужо пазіраваў і ў вобразе Парыса у вытанчаных даспехах, і Адоніса ў паляўнічым плашчы з адпаліраванай рагацінай у руках. Увянчаны кветкамі лотаса, ён ужо сядзеў на носе адрыянавага карабля і ўглядаўся ў зялёнае каламутнае бяздонне Ніла. Ён ужо спыняўся каля ціхай затокі, на ўскрайку лесу дзесьці ў Эладзе, каб палюбавацца сваёй уласнай прыгажосцю, што адлюстроўваецца на срэбнай роўнядзі бязмоўнай вады. Але для мяне ён значна большы, чым проста мадэль або натуршчык. Не магу сказаць, што незадаволены тым, як мне ўдалося адлюстраваць яго, ці што такую прыгажосць, якой надзелены ён, немагчыма адлюстраваць сродкамі мастацтва. Няма нічога такога, чаго не магло б выявіць мастацтва, і я выдатна разумею, усё тое, што я напісаў з часу майго знаёмства з Дорыянам Грэем, напісана добра, гэта мае лепшыя працы. Але нейкім дзіўным чынам, не ведаю, як гэта табе патлумачыць і ці зразумееш ты мяне. Асоба Дорыяна дала мне ключ да чагосьці зусім новага ў жывапісе, адкрыла для мяне новую манеру пісьма.
Я бачу рэчы ў іншым святле і ўспрымаю іх па-іншаму. Я зараз магу адлюстроўваць жыццё такімі сродкамі мастацтва, якія раней былі мне недаступныя. Мары аб форме ў век розуму. Хто гэта сказаў? Не памятаю, але менавіта такой марай стаў для мяне Дорыан Грэй. Адна толькі магчымасць бачыць гэтага хлопчыка, а ў маіх вачах ён яшчэ хлопчык, хоць яму ўжо мінула 20. Дык вось, адна толькі магчымасць бачыць яго. Эх, ці можаш ты сабе ўявіць, што гэта для мяне значыць? Сам таго не ведаючы, ён вызначыў для мяне абрысы нейкай новай школы жывапісу, школы, якая аб'ядноўвае ў сабе всю жарсць рамантызму і ўсю дасканаласць элінізму. Гармонія целу і духу. Як гэта шмат значыць? У сваім вар'яцтве мы разлучылі іх і выдумалі рэалізм з яго вульгарнасцю і ідэалізм з яго пустэчай. Ах, Гары, калі б ты толькі ведаў, што для мяне значыць Дорыан Грэй. Памятаеш той пейзаж, за які Эгню прапаноўваў мне вялізныя грошы, а я не захацеў яго прадаць? Гэта адна з найлепшых маіх карцін. А чаму яна атрымалася такой? Таму што калі я яе пісаў, Дорыан Грэй сядзеў побач. Ён нейкім няўлоўным чынам паўплываў на мяне. І таму, упершыню ў жыцці, я змог убачыць у самым звычайным лесе той цуд, які я заўсёды шукаў і які ніколі не знаходзіў. Але ж гэта цудоўна, Бэзіл, я абавязкова павінен убачыць Дорыана Грэя. Ховард падняўся з лаўкі і пачаў хадзіць узад і ўперад па лужку. Праз некаторы час ён ізноў падышоў да лорда Генры. «Разумееш, Гары, — сказаў ён, — Дорыан Грэй для мяне свайго роду муза. Ты хутчэй за ўсё не ўбачыў бы ў ім нічога, а я бачу ў ім усё. Яго нябачная прысутнасць у тых маіх працах, дзе ён не намаляваны, адчуваецца, мабыць, яшчэ мацней, чым уласна ў яго партрэце. Як я ўжо табе казаў, ён нібы падказвае мне новую манеру пісьма. Я бачу Дорыана ў выгінах тых ці іншых ліній, у далікатнай красе тых ці іншых адценняў. Вось у чым уся справа». «Але чаму ж тады ты не выстаўляеш яго партрэт?» – спытаў лорд Генры. «Таму што мімавольна я ўклаў у гэты партрэт тое непасціжнае глыбокае захапленне, якое мастак часцяком адчувае да сваёй мадэлі. Пачуццё, у якім я, зразумела, ні за што б не прызнаўся Дорыану. Ён нічога пра гэта не ведае і ніколі не даведаецца. Але іншыя могуць здагадацца пра гэта, а я не хачу агаляць сваю душу перад іх пустымі, назойліва цікаўнымі позіркамі. Я ніколі не дазволю ім разглядаць маё сэрца пад мікраскопам. У гэтым партрэце занадта шмат мяне самога. Разумееш, Гары, занадта шмат. А вось паэты не такія прынцыповыя, як ты. Яны выдатна ведаюць, як выгадна пісаць пра каханне, бо на яго заўсёды ёсць попыт. У наш час разбітае сэрца можа вытрымаць безліч перавыданняў. «І я ненавіджу іх за гэта», – усклікнуў Ховард. «Мастак мусіць ствараць прыгожыя рэчы, а не прыўносіць у іх штосьці са свайго асабістага жыцця. Мы жывем у такі час, калі людзі прызвычаіліся ставіцца да твораў мастака, як да яго аўтабіяграфіі. Мы страцілі абстрактнае пачуццё прыгожага. Але калі-небудзь я пакажу свету, што гэта такое, і менавіта з гэтай прычыны свет ніколі не ўбачыць партрэт Дорыана Грэя». «Мне здаецца, ты не маеш рацыю, Бэзіл. Але не буду з табой спрачацца. Спрачаецца толькі той, каго нельга назваць разумным. Скажы, Дорыан Грэй да цябе вельмі прывязаны?» Мастак на некаторы час задумаўся. «Думаю, Дорыану падабаецца быць са мной», – адказаў ён нарэшце. «Нават упэўнены ў гэтым?» І не дзіўна, я яму ўвесь час бязбожна лісліўлю. Не магу зразумець чаму, але я атрымліваю дзіўнае задавальненне, калі кажу яму рэчы, казаць якія было б не варта. Потым я заўсёды шкадую аб тым, што іх сказаў. Як правіла, ён паводзіць сябе са мной вельмі міла.
Мы разам ідзем дадому з клуба пад руку, мы сядзім у маёй студыі і гутарам на тысячы розных тэм, але парою ён бывае жудасна бессардэчны. Яму нібы сапраўды прыемна мучыць мяне. І тады, Гары, у мяне ўзнікае адчуванне, што я аддаю ўсю сваю душу чалавеку, для якога яна ўсё роўна, што кветка ў пятліцы, аздабленне, якое цешыць яго пыхлівасць, забаўка, якая можа надакучыць за адзін летні дзень. Летнія дні доўгія, Бэзіл, напаўголаса прамармытаў лорд Генры. І хто ведае, можа табе ваша сяброўства надакучыць нават раней, чым Дорыяну. І гэта не сумна ўсведамляць, але геній несумненна больш даўгавечны за прыгажосць. Таму мы і намагаемся звыш усялякай меры развіваць свой розум. У жорсткай барацьбе за існаванне мы жадаем абапірацца хоць на што-небудзь грунтоўнае, трывалае, і таму засмечваем галаву масай непатрэбных фактаў з наіўнай надзеяй захаваць за сабой сваё месца ў жыцці. Высокаадукаваны, інфармаваны чалавек – вось які сучасны ідэал. Ну а мозг такога высокаадукаванага, інфармаванага чалавека – гэта нешта жудаснае. Ён падобны да антыкварнай крамы, набітай нікчэмнай пыльнай старызнай, дзе ўсе рэчы ацэненыя вышэй за свой сапраўдны кошт. Да, Бэзіл, мяркую, ты здаволішся першы, вось убачыш. Аднаго дня ты паглядзіш на свайго сябра, і ён табе здасца не такой ужо і цікавай мадэллю. Цябе не задаволіць тон яго скуры, альбо яшчэ што-небудзь. У душы ты станеш папракаць яго, і самым сур'ёзным чынам пачнеш думаць, што ён у нечым вінаваты перад табой. А калі ён прыйдзе да цябе наступным разам, ты будзеш зусім халодны і абыякавы. Мне вельмі шкада, што так будзе, бо ты сама станеш іншым. Тое, што ты мне зараз распавёў, падобна на своеасаблівы любоўны раман. Раман, так бы мовіць, на глебе мастацтва. А самае сумнае для чалавека, які перажыў раман, гэта тое, што ён становіцца такім нерамантычным. Не кажы так, Гары. Дорыян Грэй да канца маіх дзён будзе займаць асаблівае месца ў маім жыцці. Табе не зразумець маіх пачуццяў, ты ж такі непастаянны. Ох, дарагі Бэзіл, менавіта таму я і здольны зразумець твае пачуцці. Тыя, хто верныя ў каханні, ведаюць яго толькі з банальнага боку. Пра драматычны ж бок даведваюцца толькі тыя, хто ў каханні няверныя. Дастаўшы пекны срэбны партабак, лорд Генры чыркнуў запалкай і закурыў папяросу з прытворна сціплым і ў той жа час самазадаволеным выглядам чалавека, які здолеў выказаць у адной фразе всю жыццёвую мудрасць свету. У бліскучым, нібыта пакрытым зялёным лакам плюшчавым лісці корпаліся цвіркаючы вераб'і. Фіялетавыя цені аблокаў, нібы зграі абганяючых адна адну ластавак, імкліва слізгалі па траве. Як добра ў садзе. І якія ж захапляльна дзівосныя пачуцці бываюць у людзей. Яны значна цікавей за іх думкі, падумаў лорд Генры. Твая ўласная душа і страсці тваіх сяброў. Што можа быць больш цудоўным за гэта? Ён з ціхім здавальненнем падумаў і аб тым, што, заседзіўшыся ў Бэзіла Холварда, прапусціў нудны сняданак у сваёй цёткі, на якім яму абавязкова прыйшлося б сустрэцца з лордам Гудбадзі. І ўсе размовы пайшлі толькі пра ўзорныя сталоўкі ды начлежкі, якія неабходна адкрыць для беднякоў. Цікава, што прадстаўнікі кожнага грамадскага слоя лічаць самымі істотнымі якраз тыя дабрадзейнасці, без якіх яны самі выдатна абыходзяцца. Так, заможныя прапаведаюць ашчадлівасць, а лайдакі любяць казаць пра тое, як праца ўзвялічвае чалавека. Як добра, што яму не прыйшлося выслухваць усяго гэтага. Пры думцы аб цётцы яго раптам асяніла, і ён, павярнуўшыся да Холварда, усклікнуў: «Паслухай, Бэзіл, я, здаецца, успомніў». «Пра што?»
Я ўспомніў, дзе раней чуў імя Дорыана Грэя. «І дзе ж?» – запытаўся Холвард, ссунуўшы бровы. «Не глядзі на мяне так пагрозліва, Бэзіл. Гэта было ў маёй цётачкі, лэдзі Агаты. Яна мне сказала, што знайшла аднаго цудоўнага маладога чалавека па імю Дорыан Грэй, які ўзяўся дапамагаць ёй у Іст-Эндзе. Заўваж, яна ні разу не заікнулася пра яго прывабную знешнасць. Жанчыны, асабліва найбольш дабрадзейныя з іх, не надаюць аніякага значэння мужчынскай прыгажосці. Цётачка толькі згадала, што ён малец сур'ёзны і што ў яго цудоўная душа. Так што я адразу ж уявіў сабе такога суб'екта ў акулярах з прамымі залізанымі валасамі, жудасна рабаціністай фізіяноміяй і нагамі вялізнага памеру. Шкада, я тады не ведаў, што ён твой сябар». «Вось і добра, што не ведаў, Гары». «Гэта чаму ж?» «Я не хачу, каб вы з ім знаёміліся». «Ты не хочаш, каб мы знаёміліся?» «Так, не хачу». «Сэр, на вас чакае ў студыі містер Дорыан Грэй», – далажыў, выйшаўшы ў сад, дварэцкі. «Ну вось, цяпер ты проста вымушаны будзеш нас пазнаёміць», – засмяяўся лорд Генры. Мастак павярнуўся да дварэцкага, які замёр у паважнай позе, жмурачыся ад сонца, і сказаў: «Папрасіце містера Грэя пачакаць, Паркер. Я буду праз хвіліну». Дварэцкі пакланіўся і накіраваўся па дарожцы дадома. Холвард зірнуў на лорда Генры і вымавіў: «Дорыан Грэй ёсць маім бліжэйшым сябрам. У яго чыстая, цудоўная душа. Твая цётачка казала праўду. Дык не спрабуй сапсаваць яго, Гары. І не намагайся ўплываць на яго. Твой уплыў будзе згубным для яго. Свет вялікі, у ім шмат розных прыметных людзей. Не адбірай у мяне адзінага чалавека, які робіць маё жыццё абсалютна шчаслівым, і які ўдыхнуў у маё мастацтва тое цудоўнае, што ў ім цяпер ёсць. Мая будучыня як мастака цалкам залежыць ад Дорыяна. Памятай, Гары, ты не павінен падмануць майго даверу». Ён прамаўляў словы вельмі павольна. Здавалася, яны вырываліся з вуснаў амаль супраць яго волі. «Што за глупства ты кажаш?» – з усмешкай сказаў лорд Генры і, узяўшы Холварда за руку, амаль сілком пацягнуў яго ў майстэрню.